Кажуць, у Беларусі ўжо ніхто і не думае ні пра якую вайну. Колькі можна палохаць наступамі, ударамі, апакаліпсісам. Нічога такога не адбываецца. Як і з эканомікай. З 20-го года людзей палохаюць, што вось эканоміка абваліцца, катастрофа галеча, і блізка нічога такога не адбываецца. Але все мы адчуваем подых восені 2026 года. Палітык Дмітрый Шыгельскі, які знаходзіцца то ў ЗША, то ва ўкраіне, мае крыніцы інфармацыі, кажа, што менавіта сёлета ўвосень у Беларусі пачнуцца падзеі. Я лічу, что основная, так сказать, водораздел и основная кропка бифуркации будет худшей за все осенью. Я упевнений, что Путин не мае магчымасці зараз спыніць войну. Это будет социальный выбух, як было ў 17-м, як было ў 91-м. Значит, и он все гэта разумее. И что рабіць? Рабіць, ну, фактично ісці ва-банк и поднимать ставки, потому что немагчыма просто сказать, давайте спынимся. Роля Беларуси, она субъектная, не субъектная, а объектная. Это роля места, у якім будут адбывацца падзеі. Калі Путин захоча ввести войски, что мы можем зрабіць? Чи може Григорович прийняти, дати, так сказати, загад стріляти у москалей? Ні. А єдине, що може бути, ще залежить від Лукашенки, буде задействовано особовий склад білоруської армії чи не буде. Буде предприйнято наступ з території Білорусі в Україну чи не буде. Буде задзейнічана тэрыторыя Беларусі у якасці там размяшчэння вайскова-паветраных сіл, ці ракет, ці яшчэ чагосьці там шахедаў і гэтак далей, як гэта было ў 22-м годзе, ці не будзе. І мы ведаем адказ украінскага бока, што калі гэта адбудзецца, уже намечена 500 аб'ектаў для атак.